Паважаныя чытачы, напярэдадні юбілея раёна, які будзе святкаваць сваё 80годдзе ў лістападзе, Дуб-Карэліцкая раённая бібліятэка прапануе вам новыя творы мясцовых аўтараў. Сярод такіх як добра знаёмыя нам імёны, так і новыя літаратурныя дэбюты. Кніга «Край запаведных врояў» беларускага краязнаўцы, члена Саюза пісьменнікаў Беларусі, двойчы лаўрэата прэміі імя Дубко Святланы Андрэевны Кошур раскрывае таямніцы наднёманскай зямлі, расказвае пра лёс таленавітых і адукаваных людзей нашага краю. Кніга будзе цікава як вучням, так і настаўнікам, так і ўсім тым, хто любіць сваю бацькаўшчыну і малую радзіму. Мастацкі раман «Хрысціна» Малевіч Леанілы Івановны расказвае пра гісторыю кахання даўжынёй у 35 гадоў. Маладая дзяўчына Хрысціна двойчы была замужам, але сэрца назаўсёды адданае Алексею, свайму першаму незабыўнаму каханню. Кніга для шырокага кола чытачоў. Яшчэ адзін яркі літаратурны дэбют – зборнік вершаў «Восеньскі дождж» Александра Паўловича Абадзінскага. Зборнік выйшаў пад псеўданімам Алесь Івянецкі. Вершы аўтара прасякнуты тэмай любові да прыроды, да сваёй малой радзімы. У афармленні зборніка выкарыстаны работы бацькі аўтара, мастака Паўла Абадзінскага. Хочаш змяніць свет да лепшага, пачні з сябе, так лічыць аўтар. Я прапаную таксама змяніць сябе да лепшага пры дапамозе добрых кніг.